А потым я яму такі: «Прыбяры стручок жа броні!» Ты такі смешны. Гэта ад суседа. Я давно хотела сказать тебе... Так? Так. Так, карацей, перапісваюся з адным мажорчыкам. І ён пытае мяне там, напрыклад, што я раблю, як мне лепей яму адказаць, дапамажы. Ты хочаш, каб я дапамог табе напісаць нейкаму іншаму хлопцу? Ну так. Ну ладно, ну, можаш напісаць яму нічога такога, вінцо папіваю і фліртую з іншым хлопцам. Адпраўлю яму, гэта весела. Цікава, што ён адкажа. Ты ў мяне такі добры сябар. Менавіта, добры сябар. Ладно, ну а калі сур'ёзна, я мушу табе нешта паказаць, бо для мяне так важна твоё меркаванне. Давай. Вось тут. Як табе гэты станік? Ну, ведаеш, мы пойдзем на спатканне, ён пабачыць яго на мне або на падлозе. Як думаеш, толькі шчыра, ён спадабаецца яму? Так, спадабаецца, напэўна. Ты ў мяне такі добры сябар. Ты паўтараеш гэта кожную хвіліну, як я могу забыць? Болюча. Ладно, слухай, не хачу цябе больш марынаваць. Можа, пойдзем да цябе ў спальню? Так. У мяне для цябе сюрпрыз. Табе спадабаецца. Не сумняюся. А гэта што за чорт такі? Дару. Гэта той хлопец, з якім я перапісваюся. Я запрасіла яго да нас. А ты ж для мяне як брат, ці нават бацька. Таму я хачу спытаць, ці не супраць ты. Дык гэта ты той чувак, пра якога яна пастаянна талдыча. Ты гей, так? Так, з мяне досыць. Я не хачу быць проста сябрам, як ты можаш гэта не бачыць? Прась, маго дома зараз жа. І я табе больш не цікавы? Не, у сраку фрэнд-зону. Эй, а гэта заводзіць. Сур'ёзна, дастаткова проста паказваць, што ты мне не падабаешся? Ты думаеш, я яе ўламваў? Я дагэтуль удаю, што мне пахеру, хаця гэта не так. Забей зяпу, не буду перашкаджаць. Матрац у цябе ў лёд.